Мои дарагія, на наступным тыдні я еду ў Давос, каб выступіць на сусветным эканамічным форуме, які збярэ палітычных лідараў з усяго свету. Удзел возьме прэзідэнт ЗША Дональд Трамп, прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі і многія іншыя. У мяне будзе шэраг палітычных сустрэч, і я планую гаварыць пра палітвязняў, як выйсці з палітычнага крызісу, а таксама праблемы рэгіянальнай бяспекі. Для мяне важна, каб тэма Беларусі гучала, каб нас адрознівалі ад Расіі, а беларусаў не прыроўнівалі да рэжыму. У мяне будуць размовы пра палітвязняў, канешне, нам важна дабівацца не толькі вызвалення людзей, а поўнага спынення рэпрэсій. Таксама я планую сустрэчы з тэхналагічнымі кампаніямі, міжнароднымі арганізацыямі і міжнароднымі бізнесам, каб абмеркаваць практычныя праблемы, з якім сутыкаюцца беларусы, нашы медыя, беларускія кампаніі ў выгнанні. І таксама я прывезу нашы напрацоўкі што да эканамічнага развіцця Беларусі ў будучыні. Бо дыктатура не вечная, і хацелася, каб, калі пачнуцца перамены, Беларусь магла хутка правесці рэформы і стаць прывабным партнёрам для інвестыцый і гандлю. І я буду радая пачуць і агучыць і вашыя ідэі, якімі вы хочаце падзяліцца.